неверагоднай энергетыкай аўтэнтычнай полацкай музыкі будзем сёння ўздзейнічаць на вас, шаноўныя гледачы. Добрый вечар, Іван. Добрый вечар, Юля. Добрый вечар всім тым, хто зараз глядзіць нас. Вось мы зараз слухалі гэтую музыку і спрабавалі ўзгадаць, таму што нешта знаёмае, але мы не разумелі, на што падобная гэтая музыка. Я думаю, нашыя госці сёння пра ўсё гэта так нам распавядуць. У нас ёсць цудоўная нагода сустрэцца з гуртом «Варган» з Полацку, таму што яны прэзентуюць зараз у Беларусі і на ўвесь свет, можна так сказаць, свой новы альбом з унікальным матэрыялам полацкай і не толькі полацкай зямлі. Пра ўсё гэта нам распавядуць нашыя госці. Гэта «Вечерний Витебск» і мы пачынаем. Кинотеатр «Мир» представляет биографическую драму «Богемская рапсодия». Фильм прослеживает головокружительный путь к успеху легендарной группы Queen, благодаря культовым песням и революционному звуку, завоевавшей всемирную славу, а также практически окончательный распад коллектива, когда образ жизни Фредди Меркьюри выходит из-под контроля, и триумфальное воссоединение группы накануне концерта Live Aid. Начало показов в 18:40 и 21:10. Дом кино представляет мультфильм «Смолфут». Молодой находчивый Йетти сталкивается с тем, кого, по его убеждению, не существует – человеком. Новости о Смолфуте приносят ему славу и шанс завоевать девушку его мечты. А еще вызывает переполох среди простых Йетти, которые теперь гадают, кто же еще обитает в большом мире за пределами их маленькой заснеженной деревушки. Начало показов в 9:30 и 11:40. «Золотое кольцо Витебска-Двина» представляет фотовыставку Валентина Городецкого «Архитектура западной части Беларуси». Для автора фотография близка именно как фотографика, ведь изображение храмов из далекого прошлого пришло в графическом виде и естественным образом передает величество этих сооружений, созданных человеческим разумом и руками, направляемыми божественным провидением. Выставка работает с 10:00. Такія культурныя падзеі чакаюць Віцебск заўтра, а сёння ў тэлекавярні «Вечерний Витебск» мы прэзентуем альбом гурта «Варган». Альбом называецца «Зялёны явар Дуброва. Музыка Полаччыны». І нашыя госці сёння Сергей Доўгушаў, музыка, заснавальнік гурта «Вура», кіраўнік праектаў «Традыцыя» і «Спеўны сход», кіраўнік фальклорнага гурта «Варган» Вольга Емельянчык і саліст гэтага гурта Кастусь Путронак. Добрый вечар. Добрый вечер. Давайте распавядзем крыху пра альбом. Ці сапраўды гэта так, што такі матэрыял ніколі не выдаваўся і ўпершыню быў знойдзены, запісаны і выйшаў на такім вось прыгожым выглядзе нават з песнямі, якія можна пагартаць і павучыць з тэкстамі. Гэта сапраўды так, што гэта ўпершыню такі матэрыял сабраны? Трэба сказаць, што нашы беларускія этнографы і полацкія этнографы ўжо даўно даследуюць наш рэгіён. З моманту заснавання кафедры гісторыі ў Полацкім універсітэце этнаграфічныя экспедыцыі праводзяцца сістэматычна з 1994 года. Матэрыялу ёсць шмат запісана, і, дзякуй Богу, выдаюцца запісы аўтэнтычных выканаўцаў. Беларускай дзяржаўнай акадэміі музыкі недавно выдадзены быў альбом, якраз прысвечаны календарнай традыцыі паўночнай Беларусі. Але наш праект унікальны тым, што мы гурт-пераймальнік аўтэнтычнай традыцыі, моладзь спявае старажытныя песні, і мы зрабілі падборку песень і інструментальных кампазіцый якраз лакальную, мы спяваем музыку, якая гучала даўней на тэрыторыі полацкай зямлі. Прычым пад Полаччынай мы разумеем не проста адміністрацыйныя межы сучаснага раёна, а троху шырэй тую гістарычную вобласць, якая стала некалі цэнтрам фарміравання полацкага княства, полацкай зямлі. І можна сказаць, што і песні гэтыя прыкладна тых жа часоў? Песні, якія мы спяваем в альбоме, прымеркаваны да розных календарных падзей і маюць розную храналагічную глыбіню. Там ёсць і вельмі архаічныя песні календарна-абрадавага кола, напрыклад, купальскія, жніўныя, восеньскія. Мы спяваем цярэшкі, спяваем каляды. Это все даволі архаічны пласт культуры.
Разам з тым там ёсць і больш позняя жанры, і лірычныя песні, і рэкруцкія. Вось нашы хлопцы спяваюць 2 рэкруцкія песні, якія мы фактычна рэканструявалі. Таму што, на жаль, няма ніводнай аўдыёфіксацыі мужчынскага спеву з Полачыны. Я думаю, што для людзей, нават якія цікавяцца гэтай тэмай, у прынцыпе, здзіўленне выклікаў тое, што ёсць мужчынскія спевы. І гэта цікава вельмі, незвычайна. Так. І ў зборніку «Традыцыйная мастацкая культура беларусаў. Віцебскае падзвенне» мы знайшлі блок вельмі цікавых рэкруцкіх песень, і нашы хлопцы іх выконваюць. Такім чынам аднаўляюць традыцыю, якая амаль знікла. Ну, у нас яшчэ будзе магчымасць паслухаць хлопцаў, а адкажыце, калі ласка, рэкруцкія песні, яны выконваюцца толькі па восені і па вясне, калі ўсіх забіраюць у рэкруты? Ну, я думаю, што рэкруцкія песні, яны не маюць такой жорсткай каляндарнай прымеркаванасці. Як зараз. Як забіралі войска, так і спявалі. Можа, войску спявалі. Можна сказаць, што вы працавалі з матэрыяламі, які ўжо існаваў, ці даводзілася шукаць, мабыць, там, экспедыцыі, накіроўвацца? В нашым альбоме ёсць некалькі песень унікальных, таму што гэты песні запісаныя ад сваіх бабуль. Салістка гурта «Варган» Ганна Лутава, яна паходзіць сама з Полацкага раёна, яе карані ў вёсках Шастова і Лучна Полацкага раёна. Жывы яшчэ яе бабуля, дзядуля, а дваюродная бабуля вельмі добрая спявачка Алімпіяда Михайловна Шчарбакова. І ад яе Ганна запісала вельмі шмат песень, 3 з якіх мы выконваем у альбоме, і гэтыя песні не маюць, ну, з лёгкім выпадку мне не даводзілася сустракаць аналагаў і меладычных, і тэкставых. Гэты матэрыял характэрны для нашага рэгіёна, але ён па-свойму унікальны. В альбоме гучыць таксама песня, запісаная гуртом «Варган» у Глыбоцкім раёне, і гэтая песня зарадзімы іншай нашай салісткі Ксеніі Глот. Таксама аналагаў у зборніках фальклору такога цікавага тэкста я не сустракала. Так што па-свойму гэты матэрыял сапраўды унікальны. А ёсць нейкія унікальныя рысы менавіта полацкіх спеваў, такое ж, чаго няма больш ні ў адным рэгіёне Беларусі? Сапраўды гэта так. Увогуле паўночна-беларуская традыцыя, яна, магчыма, камусьці падасца нецікавай, таму што тут у нас пануе адзінагалосны спеў. Тут няма шматгалосся, як на Палесе, але ёсць традыцыя выканання абрадавых песень антыфонам. Гэта калі адна група спявачак спявае песню, пасля цягне, і на гэты бурдонны гук вступае другая група, якая паўтарае тое, што праспявала першая група. Гэтая манера выканальніцкая по-рознаму называецца. Некаторыя музыколагі называюць яе антыфон, некаторыя кажуць, што гэта полацкі канон, і я ведаю, што зараз вядзецца падрыхтоўка дакументаў для ўнясення полацкага канона у спіс нематэрыяльнай спадчыны ЮНЕСКО. А вось гэтая манера, калі паўтараецца тэкст, гэта каб лепш даходзіла, каб лепш зразумець сэнс песні? Гэтай песні яны вельмі архаічныя, і некалі гэтыя песні выконвалі рытуальную функцыю, а у сакральных тэкстах часта сустракаецца паўтарэнне нейкіх формул. Так што это даволі характэрна для архаічнай абрадавай традыцыі. Ну, вось у нас не першы раз у гасцях Сергей, але мы ведаем Сергея па спеўным сходзе. Я прыйшоў паслухаць гурт «Варган» сёння. І вось ён прыйшоў сёння паслухаць «Варган». Як вы знайшлі друг друга, якая роля была? Якія стасункі? Я распавядаю пра яшчэ адзін праект, ён называецца «Традыцыя». Праект накіраваны менавіта на папулярызацыю традыцыйнай музыкі. І я лічу «Варган» адзін з лепшых у нас у Беларусі такіх калектываў. І другі дыск, які вы выдавалі менавіта ў межах гэтага праекта, і быў гурт «Варган». Першы у нас, напрыклад, это мужчынская традыцыя спеваў, запісы этнографаў беларускіх 60-х, 70-х, 80-х гадоў. Таксама традыцыя, якая вельмі
была вядома ў сучаснай Беларусі, але зараз здзіўляе. І тут ёсць прыклады, як спявалі нашы мужчыны. Шматгалосе, аднагалосе і лепшай самародкі у нашай краіны. Гурт «Варган» — это другі дыск серыі «Традыцыя», і надалей арганізуюцца і канцэрты, і экспедыцыі, і майстар-класы, і спеўныя сходы. Калі хто чулі, мы рабілі не раз. І з гуртом «Варган» быў такі адметны спеўны сход у Мінску, і у Віцебску таксама хутка будуць адбывацца сходы і так далей. І вось «Варган» запісалі, і актыўна я і моя каманда, мы дапамагалі ў рэалізацыі гэтага альбому, зрабілі прэзентацыі у Полацку, Полацку, Мінску былі прэзентацыі, у Віцебску цяпер, і людзі, аншлагі збіраюцца на такія спевы старадаўнія. Вось я хацела спытаць, як праходзяць гэтыя прэзентацыі, гэта такі канцэрт, так, і наколькі актыўная публіка на такіх канцэртах? Ну, дзякуючы добра праведзенай рэкламнай кампаніі, я думаю, што это цалкам заслуга Сержука. Сапраўды, мы сабралі поўныя залі і ў Полацку, і ў Мінску. І трэба сказаць, што традыцыйны спеў, ён даволі такі спецыфічны ў тым сэнсе, што ён не быў прызначаны для забавы. Это не зусім сцэнічнае мастацтва. Цяжка вытрымаць доўгі канцэрт, сядзець толькі слухаць традыцыйны спеў у неапрацаванай форме. Таму мы старались не перагружаць публіку, і наша прэзентацыя складалась з двух частак. Першая частка была вакальная, а другая танцевальная. Так што мы ўсіх нашых гасцей запрашалі пасля гадзіны слухання традыцыйнай музыкі актыўна правесці час у беларускіх танцах. Беларускія танцы вы таксама робіце, ставіце, вывучаеце? Так, дзякуючы Кастусю Путронку, Антаніне Емельянчык, Яне Храмцовай, у нас у фальклорным гурце ўтварылася інструментальная група, і нашы музыканты граюць традыцыйныя танцы, а мы шукаем такія танцы, якія танцаваліся менавіта ў нашым рэгіёне, на Полаччыне, на Віцебшчыне, і рэгулярна робім адкрытыя танцы, куды запрашаем всіх ахвотных. Ось у Полацкім універсітэце, дзякуй Богу, у нас ёсць пляцоўка, дыска-заля, дзе у нас ёсць магчымасць такія імпрэзы ладзіць і самім танцаваць. І вось зусім не абавязкова прыходзіць вось у гэтым нацыянальным строі, у такім выглядзе танчыць? Так, людзі прыходзяць так, як яны звычайна апранаюцца. Адзінае, што мы просім дзяўчат апранаць спадніцы, таму што гэта больш эстэтычна выглядае. Ну, каб хлопцы прыходзілі. Зараз, бадай, у кожным раёне да нас вельмі часта прыязджаюць цэнтры традыцыйных мастацтваў раённыя, і яны ствараюць калектывы, яны таксама шукаюць, таму што ёсць вялікая цікаўнасць у людзей да танца беларускага і побыту ў тым ліку. А цяпер да спеву яшчэ ад сябе дадам, што зацікаўленасць узрастае, і сярод моладзі у Мінску, напрыклад, збіраецца на традыцыйныя калектывы, 200 чалавек могуць быць. І людзям гэта цікава, і людзям цікава пабачыць новыя інструменты, пачуць тую ж самую колавую ліру, якую забылі амаль што там дуду. Гурт «Варган» таксама выконвае інструментальную музыку, спевы адметныя. І гэта сапраўды новая традыцыя. Можна казаць, была цэлая вечарына Полаччыны ў Мінску. Вось запалілі Мінск. Прыехалі, зрабілі такую... Ну, для Мінску это сталіца, там што звыкла, там ці это нейкія пляцоўкі канцэртныя, класічная музыка, джазавая. Тут прыязджае «Варган», яшчэ былі госці з Лепельшчыны, і робіцца цэлая вечарына паўночнай музыкі, поўнач у сталіцы. І гэта сапраўды было так шэдэўральна. А «Варган» выкарыстоўваў які-небудзь незвычайныя інструменты, і якія выкарыстоўваліся пры запісе стварэнні гэтага альбома? Ну, пры стварэнні альбома якраз такі гурта «Варган» выкарыстоўваўся варган. І, ну, на самой справе это крыху, магчыма, авантура была. Аднак той, што варган на Беларусі, ну, музычная культура варгана прадстаўлена калісьці была, не выклікае супярэчлівасцяў, бо нават ёсць археалагічныя знаходкі варгана, у тым ліку і Полацку. І
Аднак, ну, як ён гучаў, это мы можам толькі здагадвацца, там, ну, недзе намацваць. Ось, ну, і мы, як бы, ну, пайшлі на такую, можна сказаць, рызыку, мы включили варган в наш альбом, ось, ён у каляднай песні ёсць, ну, і як інтро ён таксама выкарыстоўваецца. У вас ёсць гэты інструмент, Так, і так. ён знойдзены ці створаны, як у Не, ён Сержука створаны. пад заказ дудкі робяцца і розныя інструменты. Не, ён створаны, это было б, конечно, ну, археалагічны экспанат, мы б не смогли выкарыстоўваць пры ўсім жаданні. Ось, ну, то бок, мы хотели, все-таки это наша назва, и это мае до нас самое непосредственное дачыненне, и поэтому мы, ну, нам картела зрабіць и долучить варган, хотя это, магчыма, ну, у нас можно там некоторым посвариться за то, что, ну, откуль у вас записов-то нема. Ось, Ну, знаходзілі, значит, быў. Аднак, значится, ну, можно, то есть элемент невялічкі фантазии унесены, ну, а астатнім мы стараліся прытрымлівацца, скажем так, ну, аўтэнтычных пазіцый. Ну, акрамя варгану, якія яшчэ інструменты выкарыстоўваюцца? Ну, танцевальную музыку мы записывали таким довольно стандартным для всей Беларуси. Суполка — это гармоник, скрипка, бубен. Ось. Цимбалы? А цимбалы, так, до нас долучились, ну, скажем так, Олесь Лось и Олеся Сівохіна. Олеся Сівохіна, так, яны долучили там и дуду, и цимбалы. Ось, Коловая ліра наши ще записи. казала, І що. коловая ліра, это так само спадар Олесь грав на ёй, ён грав у рэкрутскай песні. Ось, ну, потому что мы так само зноку ж вырашылі, что ну, эта песня по своей структуре музычнай просто, ну, меркавала под собой ліру і практычна ніякі іншы інструмент. Ось. Вельмі арганічна легла песня на ліру, і гэта нават, я вельмі рада, што у хлопцаў нашага гурта з'явілася мара здабыць ліру і самім граць на ліры. Бо гэта сапраўды некалі быў вельмі папулярны інструмент, таксама як і дуда. Там што можна сказаць, што Полачына якраз была эпіцэнтрам дударскай традыцыі, і старыя людзі яшчэ памятаюць дудароў, вот это рэха гэтай унікальнай архаічнай культуры яшчэ недзе гучыць. Вось, і дзякуючы гаспадару Алесю Ласю, гэтая традыцыя была адроджана на Беларусі. І зараз дуда ўжо не з'яўляецца такім рэдкім інструментам. На дудзе іграюць і фолькавыя калектывы, і рок-музыка выконваецца, і медзівальная музыка разам з дудой. Так што мы вельмі удзячны гаспадару Алесю Ласю і Олесе Сівохінай за то, што яны падтрымалі нас у нашым праекце. Без дуды, без колавай ліры музычны партрэт Полачыны быў бы непоўны. Без дуды і не туды, і не сюды. А вось гэтыя інструменты вы выкарыстоўвалі толькі на запісу, ці на сцэне таксама можна пабачыць вас? Па-перше, можна паслухаць дыск, і можна зайсці на старонкі варгана і праекта традыцыя. Знайсці гэта. Да, паслухаць гэта, як это запісвалася, а так запрошаны, так, і кожны канцэрт быў цікавы, што запрошаны былі розныя госці. Напрыклад, гучала лепельская дуда у Мінску, у Полацку таксама былі іншыя. Усе прэзентацыі адрозніваліся. Так, так. Усе былі розныя. Вяртаючыся да мужчынскіх спеваў, якія мы вельмі хутка пачуем, акрамя рэкруцкай тэматыкі, якія былі яшчэ, пра што мужчыны спявалі? Ну, мужчыны, як і, ну, любы удзельнік традыцыйнай супольнасці, ён мусіць спяваць, ён мусіць, як бы, далучацца да усіх дзеянняў сваёй абшчыны. Ось. І музыка, ну, любого кшталту, яна суправаджала на працягу ўсяго жыцця. У нас такая, скажем, ну, не вельмі добрая ситуация, той, что у нас нема аудиозаписов вот, мужчинских, таких, ну, именно это аутентичной музыки, рекрутских, например, песен. Однако, ну, это не означает, что они не выконывались. И, например, мужчины могли выконывать обрадовую музыку. У нас, принамсі, есть калядная песня обрада. Мы, например, ведаем, что, ну, у межах калядов, вот, мужчины так само удзельнічалі ў гэтым абрадзе. Таму, ну, няма прычын думаць, што была нейкая сфера, дзе мужчынскі спеў быў не задзейнічаны. Ось. Таксама у нас ёсць цярэшкі, это, ну, такія жартоўныя моладзевыя песні. Ось, там таксама можете пачуць мужчынскі вокал. Но это, хоць яны жартоўныя, это таксама як бы элемент абраду, таксама каляднага абраду. А я хотела дадаць, так, яшчэ... Да, да, рэчы, я забыл про то, што
Это, причем, волочебная песня, это песня великодная, это такие, ну, довольно географично обмежеваны обряд у сенсе, ну, его локализации. Это вот это как раз таки чисто мужчинский, накольки, ну, этнографы зараз лічаць чисто мужчинский обряд. Это абыходжанне, ну, на кшталт каляднага ў некаторым сэнсе, але, ну, мае свае адметнасці. Это музыкі, мужчыны выключна, якія, ну, пад вакно становіліся, спявалі песню до гаспадара, іх адорвалі. Ось. І, ну, вот якраз таки у нас таксама прадстаўлена волочобная песня под гармонік. Таксама, як бы, за прототип мы взяли спеваков з Полоцкого района. Ось, я, на жаль, вы назовите, может, так, песня волошебная с вёски Сухибор Полоцкого района. Ну, сегодня мы послухаем рекрутскую песню, правильно? Так. Ну вось зараз і мужчынская частка калектыву. Вас чакае вельмі незвычайнае відовішча, ну, мне так падалося. Атрымайце, калі ласка, асалоду. Ходил молодец по хате, пироха отживал. Ой, пироха отживал. А я народную мамульку все я пободживал. Ой, все я пободживал. А устань, устань, мамулька, устань ранёсенька. Ой, устань ранёсенька. Опяки жаты хлябы подсетковые. Ой, подсетковые. А приедут жак нам гости неведомые. Ой, неведомые. А и будут жа мне ручки, ножки кувать. Ой, ручки, ножки кувать. Ручки, ножики кувать, у неволю отправлять. Ой, у неволю отправлять. Ось тады, моя мамулька, ты поплачь, потужи. Ой, ты поплачь, потужи. Останутся твои поженьки некошаные. Ой, некошаные. Останутся изгороды негороджаные. Ой, негороджаные. Ось такія мужчынскія спевы ўвайшлі ў альбом гурта «Варган» «Зялёны явар Дуброва. Музыка Полачыны». Дарэчы, чаму «Зялёны явар Дуброва»? Мы долго шукали назву для нашего альбома. В основу концепции альбома легло календарное коло, потому что у традиционной культуры музычная прастора яна была структуравана. Песні абрадавых дзеянняў былі прымеркаваныя да канкрэтных календарных перыядаў і лагічна вынікалі адна з адной. Парушыць нейкім чынам гэтую паслядоўнасць я б ніколі не наважылась, таму ад самога пачатку было зразумела, што гэта будзе такі вянок календарных песень і інструментальных кампазіцый, якія арганічна вплеталіся ў гэты вянок. Што датычыць назвы, то ўрэшце рэшт гэтая назва у нас нарадзілася. Гэта на самой справе рэфрэн валачобнай песні, які паўтараўся пасля кожнага радка. А валачобная песня з вёскі Сухібор Полоцкага района, якая ўвайшла ў дыск, яна была абрана невыпадкова, таму што гэта адзін з прыкладаў валашобнай песні, дзе спяваецца пра ўвесь каляндарны год селяніна, даецца пералік усіх календарных святаў.
Гэта валачобная песня, яна як бы задае праграму, паводле якой разгортваецца астатні матэрыял у нашым дыску. Таму і такая назва «Зялёны явар Дуброва», рэфрэн да валачобнай песні. Ёсць у вас і проста найгрышы, проста інструментальная музыка. Гэта таксама недзе знойдзены матэрыял, нехта недзе наіграў. Як знаходзяцца такія рэчы? З песні яшчэ больш-менш разумела, чалавек можа так праспяваць. А што з музыкай? Трэба сказаць, што інструментальныя кампазіцыі дудовыя, якія выконваюцца на дыску, яны прымеркаваны лакальна. Зарушчыны дудовая кампазіцыя была запісана некалі ў Лепельскім раёне. Гэта копія аўтэнтычнага найгрыша, якую выконвае Алесь Лось. Лявоніха, якая гучыць у выкананні дуды, скрыпкі і бубна. Таксама гэты варыянт музычны, ён быў лакалізаваны на тэрыторыі Полацка. Што датычыць астатніх танцаў, то вось, напрыклад, танцавальны найгрыш «Месяц», які выконваюць музыканты гурта «Варган», Кастусь Путронак, Антаніна Емельянчык і Яна Храмцова, то гэты варыянт быў запісаны на гарадочыне. Мы таксама стараліся паўтарыць вось гэты малюнак і характар музыкі аўтэнтычныя. Іншыя танцы, мы можам так сказаць, такі танец, як субота ці полька-бабка, яны носяць такі нейтральны характар. Это таму, што танцы самі па сабе даволі познія і былі пашыраны па ўсёй Беларусі. Мы імкнемся ў далейшым дасканаліць наша майстэрства і больш такіх прадстаўляць аўтэнтычных версій. Ну тут вот мы выканалі так, як мы чулі гэтыя кампазіцыі. Ну, калі песні можна паслухаць і з гэтым лібрэта пачытаць тэкст, то што з танцамі? Ёсць дзе-небудзь у інтэрнэце, як іх можна выконваць? Нейкая інструкцыя у вашым выкананні? Такой інструкцыі няма, але ў меня ёсць добрая навіна. Так. Будзе. Нашы сябры з Мінску, танцевальный клуб «Сіта» і капеля «На таку» вось літаральна недавно выдалі якраз такі дыск, дзе прадстаўлена два кампакты. На адным мелодыі да танцаў, а на другім відэозапісы, дзе можна паглядзець, як гэтыя танцы выконваліся. І гэта такі своеасаблівы дапаможнік, па якім можна самому пачаць развучваць танцы. Як мяркуеце, ці могуць гэтыя і танцы, і спевы паступова вяртацца да, у штодзённае жыццё Они уже беларусаў? вернулись, и еще будет больше вертаться. И кажу, тут унікальність ще коллектив «Варган», я тебе все сижу, слухаю і додам, що гурт сучасний, гурт, які складає себе колькі 15 чоловік, і це молоді дівчата, хлопці, молодь, які виконують пісні до христианских часов, еще гучать, песням вельми шмат годов, то есть это не придуманные там, типа, опошні там стилизованные, да, стилизованные под гармонь, типа, что. И по-другое, это гучить сучасно, и это же гучить традиційно, и сапраўды чапляе. Все, я сказал все. А ці шмат таких коллективов сёння? Не шмат, я один тільки ведаю, это гурт «Варган». Не, на самой Не, на Полочине один такие. На Витебщине я лечу, что он один такой уникальный. Есть, конечно, и у Минску, и можна перелічити гурт «Кудмені», гурт «Рада», мужчинський колектив, з якими працювали разом, так само вони удільничали. Гурт «Мярежа». «Мярежа», дівчат. Ну, я відказую за хлопців, а ви за дівчат, да. Гурт «Гуда». Один із перших, який почав виконувати музику і видавати диски з узорами архаічных абрадавых спеваў Беларусі. А чаму гурт «Вурай» не гучыць у гэтым? А это уже стилизация. Гурт «Вурай» это уже не такие, можно сказать, композиторы на тему народных творов. До речі, а як справи у гурта «Вурай»? Гурта мы записали альбом у Польши, и 1 листопада в Минску будет презентация. Альбом на якім матэрыяле? Альбом полейских песен, и супольно нам допомагали еще польские музыки, и удзельнічаў вот у запісу вядомы польскі рэжысёр, гукарэжысёр Томаш Рогула. Ну вы так кажаце, а тое, што ён з Грэмі неяк быў звязаны з крыху праграмы. Ну і добра. Галоўнае, што зараз ён звязаны з гуртом «Вурай», гэта ўжо, мабыць, не менш салідна. Так,
Акрамя вуры яшчэ ёсць такі праект «Спеўны сход», які вельмі папулярны, вядомы, і неаднойчы мы пра яго казалі. Што зараз адбываецца са спеўным сходам, і ці можна казаць пра тое, што ён расце і пашыраецца? Расце і пашыраецца, і в свой час мы рабілі сходы толькі па народных песнях, і календарный цикл был у нас весной, весновые вучили, летом летние и так далее. А потом з'явилися новые темы, разные новые темы. И Манюшка, Ягинские, и Полоцкий, Шитик спевали песни 20-го стагоддзя. Апошні эксперимент мы зрабілі спевный сход по песнях Битлз. И гучали тексты не только по-ангельску, и по-белоруску спевали. А еще такая добрая новина, что мы спробуем запустить сайт «Спевы бай», на якім можна знайсці все тексты песен, які мы спявалі і распрацоўваліся на спевных сходах, также ноты и нават фонограммы, каб хатні можна паспяваць было этой песни. И мы запустили сходы в регионах. 6 городов, якіх пачнуцца сходы ладзіцца раз на месяц. И сярод гэтых городов есть Витебск. И первый спевный сход — дзіцячыя песни. Дзіцячыя песні. Так, и мы вучили новых лидеров, это навучение совместно с компанией «Разом до справы». Мы робили навучение новых лидеров. Кто б мог провести, так, гэты спеўны сход? У меня была такая думка, я не могу во все города ездить, а вот каб люди ввели свои сходы в своих городах. Ну, аналагічна са схемай мова на нова, так, калі ёсць свае прадстаўнікі, якія прайшлі навучанне нейкае, так? Так, основный принцип, як вести спевные сходы. У нас есть программы, есть и темы сходов, и песни, и все распрацавана, можно брать и карыстацца. І гэта не складаней правесці гэта, чым нават караоке, так? Ну, хочется все ж таки трымацца некага ўзроўня, і, напрыклад, як бывае на спевным сходе, калі ідзе тэма па традыцыйных песнях, то мы запрашаем носьбітаў. Ось Варган был один раз у нас у Минску на спевном сходе, спевали все песни Полочины, потому что на сходе так само потребен специалист, кто конкретно по этой теме может и распавесці, и быть у теме, и вести нават спевы гэтыя. А ў Полацку будуць праходзіць пеўныя сходы? Тым больш, што там ёсць такія носьбіты. Там и так есть, я думаю, так. Я думаю, что обовязково наше супрацоўніцтва з Сержуком Доўгашевым працягнецца. Ёсць людзі, якія жадаюць праводзіць спеўныя сходы ў Полацку, так што думаю, што... А магчыма, і Вуры і з Варганам нешта зробіць разам? Было б вельмі сумесны праект? Ёсць такія думкі? Просто зрабіць які-небудзь запісаць нейкіх твораў сумесна, потому что я з Вурая музыка, з Варгана спевы. І можна такое. Вось я придумал толькі зараз гэта. Так, такое імгненне чароўнае адбылося. Добра, я зараз прапаную нам вярнуцца да Александра Карнмана, паглядзець, пра што ён спяваў жыхарамі Віцебска, і падрыхтавацца слухаць наступны нумар ад гурта «Варган». Всем привет, меня зовут Саша Каринман, мы на улице, это «Попади в телек», общаемся с людьми, и знаете, значительно похолодало. Решили мы позаботиться о здоровье наших горожан, сейчас узнаете как, погнали. Министерство здравоохранения нашей страны выпустило сейчас указ о щечечной гимнастике, сказала проводить с жителями нашего города. Нужно 10 раз вот так вот, по 5 раз на каждую щеку, вот так. Так вот. Обязательно, иначе щеки теряют свою эластичность, здоровый вид и все остальное. Займусь этим с понедельника. Хорошего дня, спасибо. Похолодало значительно, вы заметили. Скажите, пожалуйста, как вы защищаете щеки от холода? Делаете ли вы щечечную гимнастику? Нет. Просто сейчас Министерство здравоохранения выпустило указ, нужно всем жителям Республики Беларусь делать щечечную гимнастику. Смотрите, первое упражнение, надо 5 раз раздуть и спустить щеки. Там. Ну это понятно. Попробуйте. Замечательно. И потом продолжите, чтобы вас не задержите. Второе упражнение, нужно по 5 раз себя ударить по щеке вот так. И вот так, смотрите. Сделайте хотя бы на одну щечку, сделайте, пожалуйста. Вот, все. Спасибо вам большое, хорошего дня. Как щеки защищаете от мороза? Никак. Просто Министерство здравоохранения сказало, чтобы мы оповестили всех жителей города Витебска, чтобы они делали щечечную гимнастику. Вы знаете, как это? Ну, растирать, наверное, еще. Не только. Нужно по 5 раз по каждой щеке себя ударить. Смотрите, вот так. Можете хотя бы на одной щеке сделать, чтобы потом дома повторить. Я думаю, дома попрактикуюсь. Обязательно. Хорошего дня. Позначительно. Как вы щеки защищаете?
Просто Министерство здравоохранения нам дало такую задачу оповестить жителей нашего города о том, что существует щечечная гимнастика. Вы слышали что-нибудь про нее? Да, улыбаться чаще. Правильно. Но еще нужно, смотрите, очень, очень важно, не забывать, каждый день, выходя на улицу, по 5 раз по каждой щеке, вот так вот. Можете повторить? Мне вот эту щеку. Все, спасибо большое. По 4, надо было по 5, все заново. Вот, придете домой, обязательно перед сном по 3 подхода. Кто тебе разрисовал нос? Пиу! Никто. Сам? Неа. Сейчас похолодало. Ты же знаешь, заметила, что похолодало? Нужно защищать щеки. Как ты щеки защищаешь от холода? Шапка на голове, куртка здесь, очки на глазах, сапоги на ногах. А щеки-то не защищены? Как щеки нужно защищать? Смотри, зарядка для щек. Нужно по 5 раз по каждой щеке. Попробуй сделать. Теперь мне. Теперь маме. Так вот откуда повелось, если вас ударили по левой щеке, подставьте правую. Но это работает, если вас, конечно, ударили не сильно. На сегодня все, пока. Шла копалка селом, селом, шла копалка селом, селом. Шла копалка селом, селом, шла копалка селом, селом. Закрешевочки пером, пером, закрешевочки пером, пером. Закрешевочки пером, пером, закрешевочки пером, пером. Вітала хлопця чолом, чолом, вітала хлопця чолом, чолом. Вітала хлопця чолом, чолом, вітала хлопця чолом, чолом. Поліла ножки огнем, огнем, поліла ножки огнем, огнем. Поліла ножки огнем, огнем, поліла ножки огнем, огнем. Плела вяночки шовком, шовком, плела вяночки шовком, шовком. Плела вяночки шовком, шовком, плела вяночки шовком, шовком. Слила копалка теплом, добром, слила копалка теплом, добром. Слила копалка теплом, добром, слила копалка теплом, добром. Слава копалке пяем, пяем, слава копалке пяем, пяем. Слава копалке пяем, пяем, слава копалке пяем, пяем. Калі кіраўнік далучаецца да калектыву, ён адразу гучыць неяк больш упэўнена. Пакуль Вольга вяртаецца за наш стол, нагадаю, што сёння ўвесь вечар мы, дакладней нашы госці, спяваюць аўтэнтычныя полацкія песні. Працягваем распавядаць пра ўдалае супрацоўніцтва Сергея Доўгушава і фальклорнага гурта «Варган» з Полацка. А ўжо сказалі пра тое, што спеўныя сходы праходзяць і будуць праходзіць у рэгіёнах. Магчыма, у Полацку знойдзецца чалавек, у Віцебску ўжо знайшоўся, каго шукаць і да каго звяртацца. Каб правесці спеўны сход? Каб прыйсці на спеўны сход, Каб паспяваць, калі сумна. каб паспяваць. Я бы просто закликал самим збираться, не дурить голову, просто збираться, тексты знаходзіць, яны хутка будуць на сайтах. И собрались
да паўсюль, хоць на заводах, хоць у крамах, па тэкстах, потым разучылі песні спяваць. Але збольшага будзем імкнуцца да таго, каб дапамагчы арганізаваць гэтыя сходы. Учора сустракаўся жанчына, напрыклад, яна са Слоніма, кажа, я таксама хачу, каб у нас былі сходы, ну добра, мы дапаможам і зробім, пракансультуем, як гэта все, і калі трэба песні, калі трэба тэксты, калі нават паслухаць мелодыі, это все зробім. Галоўна, каб было жаданне. А адзінага чалавека, як вось, напрыклад, наш калега Сяржук Маркаў, мы ведаем, што ён вядзе курсы мова на нова, такога спецыяліста ад вас у Віцебску будзе, не будзе чалавека такога вы знайшлі адказнага, хто будзе рабіць гэта на ўзроўні? Марына Булатовская. Тут яна раней спявала в гурце, гурт назывался. Вот Светлана Чакушка, як гурт назывался? Паўночны суходрок. Так. І ось Марына і чалавек, які разбіраецца ў спевах, і я ўпэўнены, што будзе все добра праходзіць. Будзе яна гэта ўсё Яна будзе лідарам, арганізоўваць? так. Тут, у Віцебску, Прадстаўнік у Віцебску. Зараз праходзіць прэзентацыя альбома. Якія планы ў калектыва далей і у вас разам далей па супрацоўніцтве? Я бы просто пожадал, как все здзейснілася, напрыклад, записать клип, падрыхтаваць еще одну программу, потым поездзіць по Европе, зрабіць шмат выступаў по Беларусі зноў-такі. Будзе фестывальны час, гэта весна-лета, таксама на всіх. Я ўпэўнены, што такое будзе, што варган можна будзе пабачыць на розных этнафестывалях і так далее. А што дадаць кіраўнік варгану? Ну, у нас есть некоторые задумки. Конечно, хочется отпашить. Первый альбом, это было сапраўднае выпрабаванне, и мы все трошку стаміліся. Тым не менш, это прыемная стома, потому что мы задаволены якасцю прадукта, які мы стварылі. Зараз хочется трошку отпашить. Ну, я думаю, что новая весна принесе новое натхнение. Ну і задумкі ёсць. Напрыклад, ёсць такая задумка, можа быць, калі-небудзь зрабіць праект музыка беларускага мястэчка. І дзе б гучала вот это, скажем так, шматнацыянальная поліфанія, музыка розных этнасаў, які калісьці стваралі вось гэты каларыт такога адметнага тыпу пасялення, як мястэчкі Беларусі, дзе шло пераплеценне розных культур. Можна было шмат мову пачуць, габрэйскую, польскую і так далее. Гэта вельмі цікава. Ну вось мы сёння ўжо казалі пра тое, што ўвесь матэрыял жа збіраецца ў экспедыцыях, а для вас вось і для Сяржука, для Вольгі экспедыцыі гэта адпачынак, таму што я пабачыў відэа, якое апублікаваў Вурай з вандроўкі па Палесе, так? Вось гэта адпачынак ці гэта праца? Я ад сябе скажу, што гэта ўсё. І гэта і душа, гэта і знаёмствы, гэта і даследаванне, гэта і адпачынак, все, жыццё цэлае ў экспедыцыі. А як сёння вось ставяцца на вёсцы, так, да людзей, якія прыязджаюць у такую экспедыцыю, шукаюць песні, музыку, ці гасцінна сустракаюць, ці былі якія-небудзь, мабыць, выпадкі, калі не гасцінна сустракалі, ці магчыма такое? А потом кажуць, і аўтарскія нам, калі ласка. Былі такія выпадкі? У нас людзі вельмі рады, калі да іх прыязджаюць, і калі прыязджаюць сапраўды не... Ну, адчуваць людзей таксама. Бывае, што не вельмі любіць, калі тэлебачанне прыязджае, таму што там прыедуць, нашумяць і з'едуць, і ўсё. І бабулі, напрыклад, часта запытваюцца, вось былі і ты, але нічога не пакінулі, ні дыска не прывезлі нам, і дзе, што яны запісывалі, ні па радыё не пачулі мы сябе, і на тэлевізоры не пабачылі, і так далей. Таму ім важны таксама вось гэты абмен, калі слухаеш іх, бярэш у іх песні, таксама ўзамен трэба нешта даваць. А ці складана зараз знайсці штосьці сапраўды новае, пачуць? У нас гэта традыцыя не знікла, і па сённяшні дзень можна прыехаць у вёску і пачуць аўтэнтычны спеў, пачуць гаворкі унікальныя. І сёння мы размаўляем пра Полачыну, таму тут это асаблівы рэгіён, тут свае адметнасці. Кожную вёску ўзяць, это просто космас свой. Я трошку больш песімістычна. Я ведаю цудоўна, што гэтая традыцыя сыходзіць
незваротна, але яшчэ ёсць выканаўцы, яшчэ Сыходзяць ёсць разам з вёскі. людзьмі, правільна? Так, людзі сыходзяць пакаленні носьбітаў і ўносяць з сабой цэлыя жанры, цэлыя пласты культуры. Але зноў-такі ёсць унікальныя прыклады людзей, якія яшчэ гатовыя спяваць, якія трымаюць у сваёй памяці вельмі шмат рарытэтнага матэрыялу. Приведу прыклад Алімпіады Михайловны Шчарбаковай, да якой яе ўнучка Ганна Лутова некалькі разоў ездзіла, запісывала песні розных жанраў. Пасля гурт «Варган» з'ездзіў, запісаў танцы, некалькі песень. Пасля я ездзіла да Алімпіады Михайловны разам з калежанкай з Клайпеды, з Літвы. І мяне здзівіла, што яна нам спявала новыя песні, не тыя, што яна дагэтуль спявала Ганне. Хаця мы не прасілі спойце нам што-небудзь новае. І самае неверагоднае адбылося падчас канцэрту. Яна была на прэзентацыі. Алімпіада Михайловна Шчарбакова згадзілася прыняць удзел у прэзентацыі альбома ў Полацку і мела самы грандыёзны поспех, таму што гэты чалавек паказаў, як трэба паводзіць сябе на сцэне, як трэба падаваць матэрыял. Яна кожную песню абыгрывала вельмі артыстычна і выдала яшчэ адну новую песню, якую мы дагэтуль ад яе не чулі. Я думаю, што Алімпіада Михайловна трымае яшчэ шмат чаго. Трэба ездзіць, і пакуль чалавек жывы, здаровы, трэба гэтай магчымасці скарыстоўваць. Ну, цікава, што да кожнай песні можна расказаць нейкую гісторыю, для чаго, як і што. Апошні наш фінальны номер будзе інструментальны. Раскажыце, што гэта за мелодыя? Будзе выкананы танец Лявоніха, які таксама прысутнічае ў нашым альбоме. І гэты танец выбраны не выпадкова, таму што з аднаго боку гэта архаічны абрадавы танец, які гучаў некалі на Полачыне падчас гульні «Жаніцьба цярэшкі». А ў пачатку 20-го стагоддзя Лявоніха стала агульнанацыянальным сімвалам Беларусі. Лявоніха ў нас асацыюецца з Беларусю. Это самы, напэўна, беларускі танец, аналагаў якому не маюць іншыя славянскія і неславянскія народы. Таму гэтая мелодыя гучыць в альбоме, гэта своеасаблівая кода нашага альбому і нашы музыканты. Будзем з задавальненнем зараз слухаць, як вашы музыканты будуць выконваць. Дзякую вялікі, што завіталі к нам. Поспехам вам, плёну, новых адкрыццяў. Няхай усё атрымаецца. Дзякую вялікі. Ну, а з нашымі гледачамі мы таксама развітваемся. Заўтра, як заўжды, будзем вас чакаць у тэлекавярні «Вячэрні Віцебск», а зараз жадаем вам прыемнага працягу вечара. Ну, вось на гэтай мы з вами развітваемся. Усім жадаем нясумнага вечара ў кампаніі з нашымі музыкантамі. І зараз фальклорны гурт «Варган». Пакуль.